100 год таму у расійскай імперіі адбылася падзея, вядомая спачатку як пераварот, а потым як рэвалюцыя 1917 году. Спроба збудаваць на зямлі царства справядлівасці прывяла да вялікага тэрору, самага масавага ў гісторыі чалавецтва знішчэння жыцця грамадзянаў уладамі сваёй краіны. Чаму і навошта гэтая дата ў Беларусі лічыцца афіцыйным святам? Пра гэта ў перадачу, у якой сёння ўдзельнічаюць мой калега Юры Дракахруст і прафесор Алена Маркова. Яна працуе ў Карлавым ва ўніверсітэце, гісторык. А на сувязі ў менскай студыі таксама наш калега Змейсер Бартосік, лаўрэат сёлетняй прэміі Гідройца за кнігу, в якой і гучаць галасы людзей пра гэтую самую падзею 100гадовай даўніны. Таксама у сённяшняй праграме «Голас народу», а пытанне ў Менску, ці трэба у Беларусі святкаваць гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі. Вспомни, что было плохого в советские времена? А что было хорошего? Ну вот. А что было хорошего? Тема для дискуссии. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем, напісаныя застаецца. Я доўга не мог придумать назву для гэтай кнігі. У галаву лезли всялякія пафасныя словы, за якія зараз просто сорамна. Калегі, на пачатку я вам задам вельмі кароткае пытанне. Асабістае. Алена, скажите, вось вы асабіста былі в Октябратах? Натурально, я была в Октябратах. Юра, вы были? Был, конечно. Змейсер, вы были в Октябратах? И в Октябратах был, и в пионерах был, и в комсомольцах был, я думаю. Что вы памятаете вот про себя, как про Октябрёнка? Вот про Октябрёнка я вот зусім не памятаю нічога. Вот ведаеце? Пионерия была для меня гэта падзея, Октябратов не памятаеце? Октябрятство мое абсолютно. А я вот, ведаеце, памятаю. Я таксама быў у Октябрятах і меў такую вельмі прыгожую рубінавую плястыкавую зорачку, а в сярэдзіне быў партрэцік кучерявага хлопчыка Вова, ему гадоў 5 было. І, ведаеце, вот функцыя той зорачкі, як я зараз разумею, была абсалютна такая, калі б я насіў крыжык, ці там з выявай Хрыста нейкі медальёнчык. Ну, а вера, як вядома, мацней за факты, мацней за рэальнасць, мацней за памяць. Алена, вось 100 гадоў таму у Петербургу пераважна адбылася падзея, якую самі яе ўдзельнікі спачатку называлі пераваротам, потым рэвалюцыяй. Наколькі менавіта той факт, што бальшавікі захапілі ўладу, вызначыў гісторыю 20-го стагоддзя і асноўныя характарыстыкі камуністычнай эпохі, я маю на ўвазе тое, што быў вялікі тэрор. Это следства таго, што менавіта яны захапілі уладу падчас 17-го года? Конечно, перш за ўсё, гэта быў пераварот, як вы спраўна сказалі, таму што здарылася тое, што гэта падзея праводзілася такой, сёння, скажем, групай такіх палітыкаў радыкальнага толка, якія пры спрыяльных умовах і пры падтрымкі узброеных фармаванняў захапілі ўладу. І насамрэч сапраўды масавай падтрымкі гэтай падзеі не было. Ні інтэлігенцыі, ні сялянства нават не ведала. І шырокая падтрымка гэта такі вельмі добра культываваны міф, калі гэта ўжо было пасля гэтай рэвалюцыі савецкай улады, гэты міф старанна культывавала аб масавай падтрымкі. А калі здараецца пераварот і да ўлады прыходзяць вось гэтая групоўка людзей, то самае галоўнае пытанне, якое ўзнікае, гэта ўладу захаваць, утрымаць. А для гэтага ўсё... Не выканаць праграму, пра якую гаварылі, а першая задача ўсё ж такі застацца, да? Першая задача, канешне, эту ўладу утрымаць. І потым, калі вось такое здараецца, то ўсе метады добрыя, і у гэтым нашым выпадку кастрычніцкай рэвалюцыі мы ведаем, што бальшавіцкая, потым камуністычная партыя, яна падзяліла, так скажем, грамадства на две катэгорыі і узурпавала сама сабе права гаварыць ад імя пралетарыята. І вось такая
геніальна простая подстава для такого лютого терору, і вона була зроблена. Зміцер, ну ось тільки що була вельми високою знагородою означена ваша праця по збору голосів людей, які розказували про своє життя за совєтським часом. От як би ви відказали на питання, що для їх було наступство этой революции 17-го года? Это вот было зло, якое на их звалилося, некая ворожая сила принесла? Ці это было свое зло? Ці это ввогуле было не зло? Ведаеце, справа ў тым, што чырвоныя камісары бальшавіцкія вот гвалтам не гналі сялян рабаваць сядзібы, тую ж сядзібу Горвата. Яны беглі самі, як тут, на ўсходняй Беларусі ў 17-18 годзе, так і на захадзе ў 39-м годзе. Вось пасля яны выхваляліся, што там каму дасталося, але вось іхныя дзеці, внукі, вот, з якімі я гутару сёння, гэта все добром не лічаць. Яны лічаць гэта абсалютным злом. Але адкрытага асуджэння сваіх бацькоў я таксама ніколі не пачуў. Яны звычайна, людзі хаваюцца за гэтую фразу «час быў такі». Вот все спісваецца на гэты час. Таму адкажу, напэўна, так. Гэта адназначна зло, гэта не чужое зло, але для іх гэта і не наша зло, бо мы гэта не рабавалі, час быў такі. Вось. Тое, што адбылося пасля рэвалюцыі, вот, іхны досвед жыцця, гэта ўжо не рэвалюцыя, гэта ўжо савецкія парядкі, это іх жыццё. Вот, нарэшце адрадзіўся эфір, вот сёння выйдзе праграма пра старую Волатаву, і там вось старая жанчына, у якой дзед памёр ад перажыванняў падчас калектывізацыі, ён быў багаты чалавек, у якой цётку цяжарную сослали, дали 10 гадоў у коме. Вы послухайте, за что ее там заслали. Расстреляли мужа гэтай несчастной тетки. В первые дни войны НКВД расстреляли. Послухайте, за что, это вельми цікаво. И еще послухайте, кого и она, кто для ее вороги. Вот советский человек, на жаль, выхованы. Вот. И коли, памятаете эту песню, есть у революции начало, нет у революции конца. Вот коли я сустракаю вот этих людей, так вот, хочется, каб хутчэй бы наступил конец революции. Вы не сказали, за что. Але у вашей книзе, вот в этой, якая атрымалась, тут якую сторонку не открыешь, читаешь вот такие выразы. Пан наш был, вядома, хороший, але ж з'ехав, не пропадать же добро. Бо коли я не возьму ничего, все равно знесе які гад. И вы пишете, что оправдание к этому не складанное. Але и далее у книзе вот Юрий Зміцер пишет, что не просто рабовали. Одни забили своего белорусского пана, а іншыя, якіх больше схаваліся по крайних хатах, не отбили, не пярэчылі, не паўсталі на оборону. Ведаеце, калі гаварыць, зноў задаючы гэтае пытанне уже з пункту гледжання, ну, скажем, палітыкі, той фармат, тыя правілы паводзінаў, той лад жыцця, які прынесла новая ўлада, ён аказаўся не зусім цалкам чужы для жыхароў Беларусі. Ну, і ён аказаўся не зусім цалкам чужы. І як бы сам прыход, мы часам ацэньваючы яго, вельмі як бы глядзім на это праз прызму таго, што мы ведаем пра ўсё 20-е стагоддзе. Але варта улічваць все ж таки кантэкст. Это жахлівая вайна, якая забрала мільёны людзей. Это зямельнае пытанне, якое так і не было вырашанае ў расійскай імперіі і у, скажем так, Расійскай Рэспубліцы. Гэта вельмі левыя настроі у грамадстве, у тым ліку і ў беларускім грамадстве. Пра тое, дарэчы, і, скажем, калі мы возьмем ужо пазнейшыя падзеі, склад, скажем, Рады БНР, там таксама левыя пераважалі.
І, до речі, тады бальшавікі так сприймались як радикалы, но не як некие марсиане, якія вот пришли на эту простору. В этом сенсе позиции большевиков, левых эсеров, эсеров не так адрознівались. І вядома, что большевики просто, ну, скрали, взяли фактично эсеровский наказ для того, каб вырашыць пытанне про зямлю. А что тычыцца як бы падтрымки большевиков в Беларуси, ну, справа в тым, что в тым же 17-м годзе адбыліся выборы ва установчы сход России. Ну, тады яшчэ адзінай дзяржавы. І у Беларусі, на беларускіх землях, тады яшчэ БНР не было, перамаглі бальшавікі. Хотя у целом по краине перемогли эсеры, большевики были на другом месте, а по Беларуси большевики. Алена, это показчик демократичного выявлення ви лічите тоді? Сапраўды, який представляв волю, яку можна було уявити народу? Ну, я так не лічу, тому що це волі, якби, лишу не свідчить об волі народу, тому що, наприклад, у Білорусі большиня это было сяляне, так яны нават і ўвогуле і некаторыя не ведалі пра эту рэвалюцыю, так скажем, калі мы вось у гэтым кантэксце кажам. В этом сенсе это хутчэй было палітычна способ галасавання, палітычна актыўнай часткі, якая... Конечно. Процедурно додать, что вот в этих голосах большевиков от Беларуси были голосы Заходнего фронта. И переважно Заходний фронт голосовал за, вот это армия голосовала. Армия сапраўды, это армия была селянская, которая хотела земли. Это армия Российской империи, это не армия жыхароў Беларуси. Калі говорить про сегодняшний день, часам можно пачуць меркаванне сярод коллег, якія займаюцца праблемамі постсоветской истории, что Беларусь самая советская краіна з усіх рэспублік, якія на развале СССР утварыліся. Вы бы пагадзіліся з такой ацэнкай, Алена? На жаль, я б пагадзілася, таму што гэта было спрычынена адразу некалькімі фактарамі. Таму што вось ужо першапачаткова у нацыянальны рух на пералому 19 і 20 стагоддзя ў Беларусі, на жаль, не быў вельмі моцнай, бо неспрыяльнай умовай былі гэта і нешматлікая нацыянальная інтэлігенцыя і гэтак далей. І потым тая інтэнсіўная саветызацыя і русифікацыя, не столькі як саветызацыя, колькі русифікацыя на аснове саветызацыі доўга і упарта знішчала вось усе гэтыя Вы рассказываете про причины, але с идеей вы, что это самое советское? Так, конечно. Какие этого прикметы, по-вашему? Конечно. Прыкметы тое, што вось мы не размаўляем бальшыня на сваёй роднай мове. Як адна з прыкметаў, это таксама? Конечно, так. Просто я казала о том, што вось гэтыя два фактары, яны як бы узаемна праглыбляюць гэты эфект, вось самае савецкае з усіх постсавецкіх рэспублік. Цікавае ваше меркаванне, Зміцер. А як бы вы адказалі на это пытанне? Беларусь самая советская, и калі так ці не, якія ваши аргументы і прыклады? Прыклады? Ну, я неяк разгаварыўся ў адной местачковай школе з кіраўніцай БРСМ. Я кажу, вы нашчадак, значыцца, комсомола, так, вы комсомолка? Так, яна з гонарам мне кажа, так, я комсомолка. Ведаеце, кажу, я так само в молодости был комсомольцем. Может, давайте разом заспеваем что-нибудь наше, комсомольское. Там комсомольцы, добровольцы. Все-таки не треба спевать. Подтягивайте. И она на меня, вядома, глядзіць як на ідыёта. Ну, вось пасля я яшчэ одну комсомольскую песню выдаў, і ноль, поўны ноль. Вось, карацей. Калі савецкае мастацтва павінна было быць нацыянальным па форме і камуністычным па змесце, то сённяшняя Беларусь хутчэй савецкая па форме, а зместу там абсолютно няма ніякага. Просто нулявы змест. І в гэтую савецкую форму я не ведаю, што можна. Гэта нейкае прытворства, нейкая гульня. Вось, дарэчы, я вспомніў, таму яна савецкая па форме, не глыбокая яна савецкая. Все гэта скончыцца. Ну што ж, Зміцер, цікавы ваш погляд. Я вспомніў
Я вспомнил свое октябрятство. От моего октябрятства застался в памяти верш. Когда был Ленин маленький с кудрявой головой, он тоже бегал в валенках по горке ледяной. Вот одиное, что я помню про октябрятство. Бачите, все ж таки не прошло бесследно. Юрий, як би ви відказали на питання? Чому у Білорусі, принаймні, така репутація, як самої совєтської з постсовєтських країн, і ці заслуженая она? Яна заслужаная, і я тільки частково можу погодитися з Змітром, що якби тільки кожура, скажем так, червоно-зеленая, а внутри она там бел-червоно-белая. Это не зусім так. Ну, по-перше, аргумент той же сцяг. І это все ў параўнанні. Путин не змяніў расійскі трыкалор, Лукашенко змяніў на савецкія сімвалы. Дарэчы, той же Путин вот літаральна на гэтым тыдні складаў кветкі да мемарыяла ахвярам сталінскага тэрора. Лукашенко ніколі не складаў кветкі. Але да такога мемарыялу он ні разу не наведваў Курапаты. Што, дарэчы, робяць не толькі там у Расіі, в Украіне, але і ў Цэнтральнай Азіі, дзе режимы, может, больше нават репрессивные, чем в Беларуси. А вот Беларусь, вот этот антураж, але не только антураж. Ведаете, вот такой показник, скажем, доля приватной властности у ВВП, в экономице, в Беларуси самая низкая на всей обшаре былого СССР. Беларусь, ну, есть масса всяких показников ровности у громадстве. Так вот, отповедный показник в Беларуси 6, прикладно як в Польше, скажем, в России 13, разрыв поміж самыми бедными и самыми богатыми. То есть Беларусь осталась, ну, значно больше ровной краиной, чем, скажем, іншая, чем, например, Россия. Так что в этом сенсе, да, Беларусь засталась у значной ступени больше советской, чем амаль все іншыя постсоветские краины. Что ж, вельми важные заваги, пачынаючы ад мовы да формы і зместу і, конечно, эканамічных лічбаў, якія на эту аргументацию адказваюць станоўча. Ці трэба ў Беларусі святкаваць гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі 17-го году? З такім пытаннем мы звярнуліся да мінакоў на менскіх вуліцах. Обязательно. Но это для меня это была часть моей жизни. Я в детстве с удовольствием ходил с отцом. Это дата, которую не стоит помнить обязательно. Есть и шмат других дат, значных для нашей краины. Однозначно, я думаю, что не треба отзначать. Ну, потому что я лечу, что это был переворот кровавый, когда загинуло множество людей, ни в чем не повинных. И дагэтуль тянется это отголоски тех подей. Это историческая дата, и обязательно нужно ее праздновать. Это наше. Я, может быть, другого поколения, но я считаю, что все даты, которые были, потому что сейчас много пришлых таких, Хэллоуин, там так далее, это мы празднуем, а наши мы не празднуем, должны праздновать. Ну, я считаю, что плохо вообще-то. Я плохо к этому отношусь. Все-таки я считаю, что ни к чему она не привела. Вот. И, ну как-то так вот. Не треба. А у меня другое мнение. Я считаю, что нужно. Видите, які ми розні. Потлумачте, коли ласка, і одна, і друга. Чому? Ну, тому що нічого доброго революція нам не принесла, наприклад, так? Тому... Я не считаю, что я так плохого считаю. принесла революция. Бесплатное образование для всех, бесплатную медицину. Вспомни, что было плохого в советские времена? А что было хорошего? Ну вот. А что было хорошего? Это тема для дискуссии. Это не 5 нет, минут на улице. Абсолютно, да, эта тема, конечно, очень серьезная, но я считаю, что нет, да, потому что там, где есть диктатура и нет свободы для человека, там не может быть нормального развития. Ну вось, калегі, вы паглядзелі адказы на менскіх вуліцах. Алена, якое ваше ўражанне? Якія ваши назіранні? Ну, я заўважыла, што вось тыя людзі, якія кажуць,
што яны адназначна за святкаванне, яны ўводзяць такія, гавораць аб тым, што вось гаспадар казаў, трэба і трэба, і там гаспадар казаў, у дзяцінстве было. То бок, толькі тыя людзі, якія сказалі супраць, яны маглі абгрунтаваць сваё меркаванне. Канешне, гэты падход мне як гісторыка-даследчыка бліжэй, таму што абгрунтаваць чаму? Ось, па майму меркаванню гэта можа сведчыць аб тым, што гэта хутчэй такі як бы сентыментальная такая вось, не ведаю, неабгрунтаваная вось такая як бы цяга к этому святкаванню. Ну, але мы ведаем, што эмоцыі часам значна пераважаюць рацыянальную аргументацыю. Зміцер, вы таксама глядзелі гэта пытанне. Вас что-нибудь там здзівіла пасля вашых падарожжаў? Ці все это вы уже шмат разоў чулі? Шмат разоў я все гэта чуў. Я вось думаю, як памірыць вось гэтых двух спадарень напрыканцы, якія спрачаюцца. Все ж такі з гэтай эпохай трэба, відаць, развітвацца весела. Я прабачаюся, мне зноў прыйдзецца зараз спяваць. У 67 годзе у кіеўскай оперы быў пастаўлены опера пра рэвалюцыю. И она пришла ровно один раз на мастацкім совете, потому что пакуль бегали революцыйныя матросы, революцыйныя солдаты по сцене спевали, гэта было одно, але калі выйшаў до рампы Владимир Ильич и, протягиваючи руку в залу, заспевал «Шановні громадяни, работники та селяни». И чым карацей лебединая песня Ленина, была ария Ленина стала ягонай лебединой песней, потому что слухаць, як спеваю по-украинску Владимир Ильич, дурацкі тэкст, гэта было немагчыма. Я бы, ведаеце, гэту оперу бы адрадзіў і паставіў бы ее ў Менску. Вось. І увогуле ў гэты дзень трэба рабіць нейкі конкурс карикатур, ці, наадварот, нейкія сацыялістычныя карціны, конкурс анекдотаў вспамінаць. З гэтай эпохай трэба развітвацца весела. Юрий, ну ось революция 17-го года, ейные идеологи часто в якости папярэдніцы ўзгадывалі Вялікую французскую рэвалюцыю. Вялікая французская рэвалюцыя дагэтуль, як мы ведаем, застаецца ў Францыі дзяржаўным святам. Чым, па-вашаму, розніца в падыходзе святкаваць адну рэвалюцыю, святкаваць і не святкаваць другую? Ну, ведаеце, я, магчыма, выкажу сваё асабістае меркаванне, да думаю, што шмат хто яго падзяляе, і мы гэта ўбачылі вот і в этом вокс-попе, в этом апытанні на вуліцы. Ну, вельмі ўжо шмат людзей забілі. Так, і французская рэвалюцыя была зусім не вегетарыянская, як і любая рэвалюцыя, но в рэвалюцыі, як бы у наступствах рэвалюцыі 17-го году, ну уж надта апокаліптычным было вот это, так бы мовіць, ахвярапрынашэнне, якое адбылося. І чаму, па-вашаму, не гледзячы на это, все равно святкуецца? Ну, таму што по-рознаму, я думаю, по-рознаму. Міма кагосьці гэта прайшло, бо нават самыя масавыя рэпрэсіі, ну, яны не заўсёды, яны ж не ўсіх закранаюць. Для каго-то, ну, гэта, як бы мовіць, частка нейкай веры, якая засталася. Для іншых людзей, вот як у тым жа апытанні, ну да, это наша гісторыя такая яна была. Ёй было рознае і такое, і іншае. Але чаму я, напрыклад, асабіста супраць гэтага? Ну, па-першае, я кажу, з-за абсалютна апакаліптычных маштабаў, а з другога боку, што, як бы, ну, справа-то не адбылася. Ідэя-то па вялікім рахунку, у вялікай масе людей все ж таки не спраўдзілася, в адрозненне ад французскай рэвалюцыі, што все-таки яе пасыл быў, ну, у цэлым станоўчым, я бы сказаў. Вот в этой... ад кастрычніцкай не. Вот, ведаеце, вот в працяг того, что Алена, того, что Юрий сказала, вот як бы вы адказалі на пытанне, што дала, а чаго пазбавіла эта рэвалюцыя беларускі народ? Я лічу, што это такое хутчэй філасофскае пытанне, што пазбавіла, што дала. Ну, думаю, што это перадусім перадвызначэнне такого усходняга шляха, савецкага. Калі Беларусь стала такім самым моцным, скажем, сатэлітам самай савецкай з усіх савецкіх рэспублік.
А оборотная сторона этой медали и пытания, то, что она закрыла. Вот эту приналежность, лечу, да, европейского шляху, это спрадвечная такая европейская спадщина. И, повторюся, не добровольно ахвяровали вот, эту национальную самосведомость и так далее. Вы думаете, что так традыцыйная аргументацыя, якая гаворыцца там пра адукацыю, роўнасць правоў жанчын, нацыянальных меншасцяў, што яны зажылі, далучыліся да электрычнасці, што это і працэсы, якія адбываюцца ў свеце незалежна, да? Я лічу, што так, незалежна. Іх нельга прысабечваць нейкаму. То бок натуральна, так. Вось это, як бы, ну, канешне, там, раней ці пазней, это, канешне, пытанне. Я вам так? задам філасофскае пытанне. А як, па-вашаму, змяніла людзей эта рэвалюцыя? Людзей змяніла, вось, вынішчыла гэты вось нацыянальны грунт. Зрабіла самымі такімі прыкладнымі савецкімі людзьмі, з выкараненай вось свядомасцю, я лічу, без мовы. Зміцер, вось у вашай кнізе, калі я чытаеш, весь час натыкаешься на такія гісторыі, на такія сцэны, я вот просто скарыстаюся магчымасцю, некая ваша суразмоўчыца рассказ пра лапыра, агранома. Калі прыйшлі немцы, в 41-м годзе дзяўчат завезлі в школу, там, дзе перад гэтым нешта рабілі сталіністы. Ну, кажется, хадзіце і паглядзіце. Мы хадзілі па калідорах. Нас было 4 дзяўчыны. Па калідорах скрыні, рукі паадразаныя, пальцы, вушы ў гэтых скрынях. Калі б цяпер я б не вытрымала, а тады толькі мароз пад скурай. Каля касцёла 3 ямы былі. У гэтых ямах яны важнейшых душэй душылі, людзей душылі. Ямы і шыбеніцы. У шыбеніцах трупы боўтаюцца. Людзей было панаехаўшы, якія сваіх сваякоў шукалі. Трупы чорныя былі, без крыві чорныя. А в адным месцы замураваны быў мужчына, рукі па швах апусціўшы і замураваны. Труп стаіць у сценцы. Жывога замуравалі. Каб не прыйшлі немцы, дык забілі б і нас. І нас бы не было. Зміцер, ваше назіранне, як людзі, чаму людзі станавіліся звярымі? Это справа вось в законах гісторыі, у іх саміх, у іх выбары. Як бы вы адказалі на это пытанне? Я пра гэта увесь час думаю і не магу прыйсці да нейкага адназначнага адказу, таму што вось жыве чалавек, звычайны абыватель, ён можа быць калгасным конюхам, ён можа быць там шаўцом, краўцом. Вось калі б не гэты час, не гэты паварот гісторыі, ён бы і не ведаў, якія схаваныя магчымасці у ім закладзеныя. Вось. Адна з, прынамсі, гістарычных часавых наступствам той, што адбылося пасля кастрычніцкага рэвалюту, это з'яўленне такой краіны, як Саюз сацыялістычных савецкіх рэспублік, ён раней так, по-моему, называўся, да? Потым стаў СССР. І тым ліку незалежнасць, якую на кароткі тэрмін атрымалі шмат якія і заявілі шмат якія народы на ўскрайках расійскай імперыі, ад Каўказа, Сярэдняй Азіі, нават на мангольскай мяжы, да краінаў Балты і Беларусі. Вось Рада Беларускай Народнай Рэспублікі здолела абвесціць незалежнасць літаральна праз некалькі месяцаў пасля кастрычніцкага перавароту. Ну, а пазней она была знішчана каля году, але чамусьці на гэтым месцы ўтварылася БССР. Як бы, Васіль, Алена, вы адказалі на пытанне незалежнасць, з'яўленне незалежнай Беларусі? Можна сказаць, што это вынік падзеяў 17-го года? Я б увогуле пазбегала казаць слова незалежнасць у гэтым сэнсе, таму што БССР як бы была з фармальнага пункту гледжання незалежнай, але можа яна была больш залежнай, чым іншыя, не ведаю, дзяржавы, таму што гэта была залежнасць эканамічная, залежнасць палітычная. Нават на міжнароднай арэне Беларусь не мела права самастойна прымаць рашэнні, хаця з фармальнага пункту гледжання мы мелі прадстаўніцтва ў
Аб'яднаных УАН. Ось, таму я б сказала, я б просто не звязывала. Так эта формальная держава начала існаваць, і яна і продолжила свое існаванне на... Вы лічыце, што это цалкам фейк? Не, гэта не фейк, але вось, я б не сказала, что это была вось такая незалежная... Мы не будем говорить уже про там 70-е, 60-е, 80-е гады, калі сапраўды вельмі шмат в рамках нацыянальнага будаўніцтва рабілася, навуковага, адукацыйнага. Але вось калі говорить про самы пачатак, Юрый, як бы вы звязали, все-таки это в часе вельмі близко, 17-й год, 18-й год, 19-й год. Это один гістарычны поток падзеяў, звязаных паміж сабой. Одно выклікала другое? Ну, безумоўна, у пэўным сэнсе як бы пачаткам была лютаўская наогул рэвалюцыя, якая як бы цалкам змяніла сістэму і запустила працэс. Адрачэнне царя. Да, так. А далей ужо працэс ішоў як бы ў розныя бакі. Працэс ішоў вельмі хутка. Варта сказаць, што яшчэ у сакавіку 17-го году толькі парасткі рэальных, скажем, палітычных незалежніцкіх памкненняў былі ў Беларусі, назіраліся. Але вот літаральна за год як бы узлетела і фактычна ўжо стварылася Беларуская Народная Рэспубліка. Але я лічу, што, ведаеце, все ж таки вот БССР у пэўным сэнсе, так, это была такая квазідзяржава, штучная дзяржава, але, ну, вот, і гэта была нейкая абалонка, у якой адбываўся, як тыя купалаўскія зерніткі засохлыя, яны там в пэўным сэнсе прарасталі, ў 91-м годзе яны, так бы мовіць, і прараслі. І вот тое, што Алена казала наконт таго, што, ну, змянілася, як бы, ну, вот, уяўленні, але, ведаеце, я думаю, што да 17-го года шмат беларусаў, вот, калі б іх пыталі і ў перапісы, дарэчы, 98-го году, 1808, шмат хто казаў, да мы тутэйшыя. Будем спадзявацца, што ваши все-таки адчуванні, ацэнкі маюць рацыю, ну, прынамсі, калі паглядзець на дыскусіі в інтэрнэце, то часам думаеш, ці сапраўды яны сталі паспакойней. Свабода працуе в інтэрнэце, робіць тэлеперадачы, праводзіць конкурсы, здымае відэо, і, канешне, выдае кнігі. Адна з іх, пра яе мы гаварылі, это кніга Змітра Бартосіка, быў у пана Верабейка гаварушчы, уганараваная на гэтым тыдні прэміяй імя Гідройца. А нельга быць беларусам, жыць у празднікі, даваць кнігі. Давайте еще раз паглядзім на эту спадчыну. Я доўга не мог придумать назву для гэтай кнігі. У галаву лезлі всялякія пафасныя словы, за якія зараз просто сорамна. Пакуль нарэшце рэдактор мой Сергей Дубавец сказаў: а што ты так доўга мучаешься, чаго ты так думаеш доўга? Бяры просто цытату з адной гісторыі. Гэта быў у пана Верабейка гаварушчы, таму што ў гэтай гісторыі якраз уся квінтэсэнцыя ўсёй гэтай кнігі. Што звычайна людзі кажуць перад смерцю на Божай пасцелі? Самае страшнае, самае важнае, самае сакрэтнае і таямнічае, пра што яны баяліся гаварыць усё жыццё. Пра рэвалюцыю, пра сталінскія рэпрэсіі, пра вайну, але не так, як пішуць у кніжках, а так, як яны бачылі на свае вочы, як было насамрэч. Душу пякуць агнём пякельным, трывога, горыч і адчай. Зямлі скалечанай мне шкода, і я хацеў бы знаць адказ. Чаму у нядрэннага народа улада дрэнная увесь час? Тыя драбніцы сапраўднай, цікавай, жывой гісторыі краіны, якую удалося пачуць і вельмі далікатна занатаваць аўтару. Усё пад гэтай вокладкай не пакіне вас абыякавымі. Вось, і яшчэ пра кнігі. Гадоў 10 таму я атрымаў падарунак кнігу, магчыма, самага ўплывовага даследніка камуністычных рэпрэсій у свеце, брытанскага гісторыка Роберта Конквеста, аўтара класічнага даследавання сталінізму «Вялікі тэрор». Это новая кніга, яна называлася «Разважанні аб разбураным стагоддзі».
А сёння многія лічаць яе самым аўтарытэтным словам філасофіі, гісторыі, поглядам на катастрофы 20-го стагоддзя. Я працытую адзін сказ з прадмовы, якім аўтар тлумачыць галоўную тэму кнігі. Галоўная адказнасць за катастрофы мінулага стагоддзя палягае не ў праблемах, не столькі ў праблемах, колькі ў іх вырашэнні, не ў безаблічных сілах гісторыі, а ў людзях, якія думалі пэўныя думкі і потым рабілі пэўныя рэчы. Это, конечно, не толькі пра мінулае. Праблемы перад чалавецтвам ніколі не скончацца. Ад змены клімата да штучнага інтэлекту, эміграцыі, даўжыні жыцця, эўтаназіі, экалогіі, рэч у тым, як іх вырашаць, ці пакідаць без вырашэння, як, напрыклад, савецкую спадчыну ў Беларусі. Святкаванне 7 лістапада ў Беларусі, захаванне камуністычнай ідэі ў назвах, помніках, падручніках і ёсць спробай сфармаваць пэўныя думкі, каб потым апраўдваць тое, што не падлягае апраўданню, і рабіць пэўныя рэчы, каб за іх не апраўдвацца. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Аленай Маркавай, Юрыем Дракахрустам і Змітром Бартосікам сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.